Дава вайны. Я бачыла яе. На выгляд невялічкая жанчына, руплівая, раней за ўсіх стае, каб накарміць дзяцей, дачок і сына. Умее ўсё. І сеяць, і араць, коня лавіць, і запрагаць на пашу, капіцы сена ў брод перацягаць. І стомленасці нават не заўважыць. 5 дзетак на яе грудзі. Няма калі не плакаць, не стамляцца. Загінуў муж, іх бацька на вайне. Цяпер адна прывыкла завіхацца. Яна не мае права быць слабой. Забылася, што звалася жанчына. Перад вачыма той, апошні бой пад Кёнігсбергам, дзе Васіль загінуў. Яго аднапалчанін расказаў, як муж яе змагаўся за айчыну, як марыў спаткання, як чакаў вяртання з фронту ў родныя мясціны, як успамінаў сям'ю сваю і дом. Малодшага ж пакінуў немаўлятка. Назвалі, як і бацька, Васілём. Ужо падрос, магчыма, скажа «татка», але не даў сустрэцца большым Богом. Напэўна, лёсам так наканавана. У баі амаль увесь загінуў пол, у Прусіі ўсходняй пахаваны. І да яе з вайны бяда дайшла. Пастукала акенца паштальёнка і з вінавітым позіркам вайшла, трымаючы, як кулю, пахаронку. Марыля, тут паперка, выбачай. Але Марыля іншых слоў не чула. На момант ахапіў душу адчай, а ў сэрцы, як нажамі саданула. Яна не галасіла нібы звер, на слончык села моўчкі, як застыла. У яе 5 дзяцей. Удаве цяпер не роспач трэба сіла, а плакаць будзе потым, уначы. Калі паснуць і плач, ніхто не ўчуе. Пагладзіла дачушку па плячы, перахрысціла. Хай іх Бог ратуе. Жыццё з тых пор цягнула за дваіх. Жыла надзеяй, мужа ўсё чакала, не верыла паперцы. Многа іх без звестак на вайне папрападала. Да Зоські серады ў берагі вярнуўся муж. Праз год, ці, можа, болей, калекай. Праўда, без адной нагі, пазней хоць, але лепей, чым ніколі. Вось так, спадзяючыся, і яна жыла, дзяцей на ногі падымала, усё сваё жыццё. Удава. Адна, бо больш нікога ўжо не пакахала. Сваю любоў, клапоты і цяпло яна падаравала нам, нашчадкам, каб помнілі заўжды, што война – зло, а ты, жанчыны, удовы, плачуць украдках.